Казки на слушна. Смелы заяц. Казка. Частка першая. Аўтар Аркадий Журавлёў. Раніцай нечакана выпаў малады, пухкі снег. Безмежная радасць гарэла ў душы старога зайца-бяляка. Ён высунуў сваю вусатую пысу з цёплай і утульнай ляжанкі, што абжыў пад смалістымі каранямі, вывернутай ураганамі, раз'юшанымі вятрамі сухадрэвіны, светлай радасцю крытай, з падмуркам справядлівасці ды сценамі са светлых думак. Панюхаў свежае бадзёрае паветра, борсценька выскачыў з цяпельца. «Што гэта за бель такая?» — пытаўся сам у сябе. Усю ноч выў прухкі неўтаймаваны вецер, і раптам такія перамены. Паабтрасаў, пазбіваў вецер забіяка апошнюю лістоту з мокрых дрэў. Нарабіў, што і дрэвы зараз голыя стаяць, нібы прывіды. Няма з кім і пагаманіць, мае сябры-суродзічы зусім нядаўна згінулі ў драпежніцкіх лісіных ды хавацкай вушастай савы пугача лапах. Калі рыжахвостую мы штодня бачым, то вялікую рыжавата-бурую птушку толькі з надыходам прыцемак. Менавіта ў той самы час, калі мы выходзім на жыроўку, трэба быць асабліва абачлівымі, апавядаў дрэвам заяц. Аднак, натрапіўшы на салодкую траўку, позна спахопліваемся, бо вялікая галава з аграмністымі жоўтымі вачыма і з двумя пучкамі пёркаў, што тырчма стаяць між вушэй, ужо цярэбіць нашы спіны да крыві. Раптам хапае ў свае вострыя кіпцюры і яшчэ некаторыя з нашага брата не вытрымліваюць гонкі паляўнічых сабак і трапляюць пад дула стрэльбаў іх гаспадароў. І бывае жыццё. Але зараз ён асмеліўся вылезці з ляжанкі і радаваўся новаму дню, ранняй свежасці. Радаваўся жыццю, бо раней у яго не было свае хаткі. Пад ядлоўцам, у ажынах, на палянцы, у асаце схоў касога за мільёны лет. Лес стаіў ва ўсё і карасе. Цяпер не трэба ўжо дражніць. Цяпер ён гаспадар. І снег надаваў яму асаблівай бадзёрасці, быў такім белым, што, здаецца, зачароўваў сваёй свежасцю і нейкім асаблівым зімовым водарам. Бадзёрыў не толькі аднаго зайку. Што б гэта сёння зрабіць такое, каб запомнілася ўсім на свеце? Такі дзень, якая цудоўная казка! Усклікнуў заяц і падскочыў ад радасці. Халаднаваты ветрык са свіры прынёс тонкі водар свежага паветра, у дамешак з галасамі паляўнічых ганчакоў. Бач ты, паляванне адкрылася, і я ж пра яго нават забыўся. Хаця я зараз не такі прыкметны сярод гэтай бялюткай чысціні, бо футра змяніў. Толькі галава крыху выдаецца, ды ражавата-шэрыя плямы на вушах з чорнымі кутасікамі. Гэта добрая мішень для паляўнічых. Неаднойчы трапляў і пад іклы ганчакоў, і нават пад стрэлы. І амаль з паўспіны шкура з жывога здзірала рыжая лісіца, пераследуючы. І толькі дзякуючы цікавай асаблівасці далікатнага павярхоўнага слоя шкуркі, падобнага таму, як некаторых яшчарац выратоўвае лёгка адламваючы хвост, не выклікаючы крывацячэнняў. Пры гэтым ніколечкі я не іспытваў асаблівага болю. Тым не менш, гэта былі званочкі, і зараз, каб такое не паўтарылася, трэба хуценька цікаць адсюль. Бяляк шустранька выскачыў, але тут жа супыніўся, агледзеўся. Перайшоў на разважлівую хаду, кожнай лапкай адчуваючы такі чаканы пульхны снег. Тут ён бегаў у самую бездарож. Зараз ступае, нібы баючыся парушыць незвычайны белы ўзор. Бадзёры марозік і гамонкі ветрык, а таксама брэх сабак не давалі стаяць на месцы, і жвавы зайка рушыў наперад. Адчувалася, што звярок засумаваў па свабодзе свежым зімовым паветры.
ужо і паскакаў больш шпарка, радуючыся і заснежанай даліне, і гамонкаму лесу, што асабліва цяпер вабіць да сябе сваёй неразгаданай таямнічасцю. Убачыў гурбачку, падскочыў і тыц усім целам у яе, ажно белы, нібыта патляваны пыл узняўся. Быў зайка і няма яго. Увесь зарыўся ў пухкую снежную падушку. Паспрабуй яго адшукаць. Жвавы зайка ад тае радасці зрабіўся сам нібы не свой. Вылез тае гурбачкі, абтросся. Пасядзеў якую хвіліну задумлівы і радасны адначасова і быццам з нейкім дзіўным пачуццём нязведанага рушыў наперад. Раптам у той урачыстай цішы пацямнела неба, і адтуль з-за серабрыста-шараватых аблакоў на ўсё наваколле абвалілася белая радасць. Снег засыпаў каляіны, разоры, прыбраў усю зямлю. Вось бы зараз з горкі пакатацца. І толькі ўзабраўся на першую самую высокую і пакацістую гару, каб сальта-марталі выканаць, як у маладосці, калі ледзь вавёрку не скінуў з верхавіны стромкай яліны. Хацеў, але звонкае паветра данесла знаёмы голас. Рыжая ліска тут як тут. Ой, а хто гэта ў нас так расхрабрыўся? Глядзіце на яго, няўрымслівы і вёрткі, пасмялеў. А яшчэ, здаецца, зусім нядаўна ў кожнай жывой істоты пытаўся, хто это ўвесь час мяне пераследуе. Я стаю, і ён стаіць, я бягу, і ён бяжыць, мае рухі пераймае, ні на крок не адступае, толькі ў цемры ды начамі пакідае жарты з намі. Во ўжо здзівіла, дык здзівіла, заўсміхаўся Бяляк. Малечу некалі захацела перадражніць? Давай, падбівай, даражэй самой выйдзе. Толькі цяпер я не буду маркоціцца, лыпаючы вачыма, бо ценю майго зараз ты спужаешся. Мягка сцеліш. Штосьці тут не так, бо толькі нядаўна дражнілася рыжая хітрыца. Касавокі, лапавухі, ды я цябе адной лапай заб'ю. Само яго маўчанне пацвярдждала, што зараз яго праўда. А лісіца, глядзіце, які хцівы фартэль прыдумала. Як вам такі паварот хітрасці? Ты што, зайка, язык прыкусіў ля гаспадарчых яблынь, ці наогул праглынуў яго? Адказвай, калі цябе сама Петрыкіўна пытаецца. Што казаць, калі ты ўсё роўна перайначыш на свой капыл? Часта мягкая сіла больш эфектыўная, чым адкрытае супрацьстаянне. Гэта першае. А твая, лісенька, завышаная самаадзнака і неабмежаваная самапавага і самаўзлічванне можа прывесці да ўласнай трагедыі, казаў заяц Бяляк і засмяяўся. Рыжая моя сяброўка, ты упэўнена, што не можаш пацярпець паражэнне, як самая разумная за ўсіх, выказаўся напоўню. Выказаўся заяц, але сам такі паглядае, за што б гэта ямчэй ухапіцца, каб нечакана напасці на ўяўнага ворага. А цяпер, мой дружа, лажыся адпачываць, а ў наступны раз ты паслухаеш працяг казкі пра тое, як смеламу зайцу удалося справіцца з хітрай лісіцай. Казкі на слушна.